Я знаў яго з маленства. Быў прыгожы, статны, рухавы, слаўны, малады, на досціп здатны. Душа кампаніі, дзе толькі не з'яўляўся, апавяданнем, жартам новым вызначаўся. Пасля ён не прыходзіў. Нам казалі дома, што недзе па краях вандруе незнаёмых. Шукалі, дзесьці знік і следу не пакінуў. Нарэшце абвясцілі, ён загінуў. Самога не знайшлі. Паўгода прамінула. А версія адна. Ён сам сябе забіў. Чаму? Народ паплакаў, а затым забыў. Прайшло ўжо 2 гады. Па вуліцах туманных да брам турэмных прывялі арыштаваных. Быў цёмны вечар, дождж ліў. Хтосьці выпадкова або наўмысна апынуўся ля аховы. Спынілася калёна, і было чуваць, ён шэптам вязняў папрасіў сябе назваць. Сярод імён іх болей сотні прагучала. Было Ціхоўскі. Ранкам жонка знала, пыталася, пісала розныя прашэнні, ды не прыйшло ніводнага паведамлення. Без звесткі, пэўна, 3 гады мінула ў смутку. Хаця хадзілі па сталіцы пагалоскі, чуткі. Казалі, што жывы і терпіць катаванні. Дагэтуль адмаўляе падпісаць прызнанне. Што спаць яму праз ноч усю забараняюць. Што селядцамі кормяць, піць не дазваляюць. Ці опіумам пояць, насылаюць страхі. Ці звяжуць і казычаць пяткі і падпахі. Праз нейкі час пра новых вязняў гаманілі. Рыдала жонка, але все аб ім забылі. Нядаўна у дом да жонкі пазванілі ў поўнач. Стаяць на ганку афіцэр, жандар, а побач няшчасны вязень. Просяць строга па законе распіску даць, жывым дастаўлены з няволі. Падзячылі і папярэдзілі. Калі ты выдасі, то сказ не скончылі, пайшлі. Ён гэта быў. Бягу пабачыць. Сябра кажа, ты сёння не хадзі, ля брамы шпех, заўважыць. Іду назаўтра, там паўсюль паліцыянты. У парку я на дасе яго спаткаў. Мне паказалі. Гэта ён. Я не пазнаў. Азызлы, хворы. Спіну скурчыла пахіласць. Знаць, далі ежа злая і паветра гніласць. Набраклі шчокі. Наліліся жаўцізною разоры зморшчын на чале і сівізною зіхцелі валасы. Вітаюся, але не пазнае. Глядзіць бы розум у імгле. Яму пра нашыя сустрэчы нагадаў і цікавы погляд толькі на мяне падняў. Усё, што вытрываў у пакутах дзённых, і ўсё, што перадумаў у начах бяссонных, я на хвіліну ўбачыў у ягоным воку. У ім жахлівая застыла павалока. Праз месяц завітаў. За час я думаў гэты і ўсё ўспомніць ён і прызвычаецца да свету, але ён столькі тысяч дзён быў у затачэнні і столькі год цярпеў тыранавы мучэнні і тысяча начэй у думках вёў размовы. Вакол стаялі сцены, што пачулі б словы. Надзейнай абаронай ён абраў маўчанне. Надзейнымі сябрамі цені і начныя здані. Вясёлае жыццё вялікіх гарадоў не згладзіла за месяц досвед тых гадоў. Яму здаецца сонца шпегам, цень зласліўцам, аховай сваякі, а сябар, госць лісліўцам. Пачнуць наведнікі пытанні задаваць. Ён думае, прыйшлі, каб тайна вызнаваць. Тады на рукі галаву абапірае і волю ўсю, і моц сваю ў кулак збірае, сціскае вусны, словы з іх, каб не зляталі. Адводзіць вочы, думкі, каб не адгадалі. Пакажацца яму, што зноў у затачэнні, бяжыць у кут, схавацца ў цені. Крычыць: «Нічога не скажу, не ведаю!» Штораз, як прымаўкаю адпаведнаю гучалі тыя словы. Моляцца ў слязах і сын, і жонка. Толькі б ён адолеў страх. Няволю любяць апяваць былыя вязні. Я думаў, што ён раскажа падрабязней. На свет уздыме з-пад зямлі, з-пад злоснай варты геройскія ўчынкі змагароў упартых. Але ж, што ж, адказаў ён на мае пытанні. Нічога ўжо не знаў пра мукі, катаванні. Не помніў. Памяць увабрала і знямела, як кніга з геркулянума уся спрахнела. Хоць аўтар і васкрос, не можа ў ёй пісаць. І кажа: «Трэба ў пана Бога запытаць. Всё ён запісаў і дасць мне у сваім слове». Між калыскай і труною век наш малады ў сяродку, між вяселлем і зямлёю час трымаем свой кароткі. Нельга ў вёску нам вярнуцца, нельга ісці нам на клады. Усвяткуем тут дзяды, зоркі песняй скалануцца. Да, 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 да. Да, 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 да. Да, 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 да. Хто ідзе, таго вітаем, а хто збочыў, распытаем, хто здрыжэў, забудь трывогу, хто зблукаў, дамо дарогу, хто ж у маладыя леты шлях не пракладаў рамёнам, сэрцам, поглядам свядомым, той адмовіўся ад свету. Дай, да, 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 дай, дай, да, да, да. Да, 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 дай, да, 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 дай. Хто, як звер, імкне ў цясніну, як пугач у пушчы нетры, як упыр б'е ў дамавіну, той адмовіўся ад свету, хто ў юнацтве жаль адчуўшы, несуцешны ў сваім болю, раз наведаў продкаў душы, той на свет не выйдзе болей. Дай, да-да-да-дай, дай, да-да-да. Да-да-да-дай, да-да-да-дай. Да-да-да-дай, дай, да-да-дай. Да-да-да-да. У-ду-ду-ду. І рдзеў дах неба, лютай сцюжай сцяты. Ды ўміг сінеў і плямамі чарнее, як труп замерзлага, што ўнеслі ў хату, дзе ў печцы жар льсніць і палымнее. Не смерць, а холад сыдзе з яго твару. Замест дыхання будзе тлення пара. Дзьме цёплы ветер і дымоў заторы, што ўсталі ў небе, як гіганцкі горад, нібыта прывіды чароўных даляў рассыпаліся ў друз, надол упалі. Паплыў па вуліцы дым па завулку, змяшаўся з парай цёплай, вільготнай, снег курчыўся, шарэў, пабег рачулкай, і ходнік апусціўся ў стык з балотны. Няма ўжо санак, а павозкі кары не маюць палазоў, і колаў грукат паўсюль, але ж у змроку, дыме, пары разгледзець нельга, што імчыць на бруку. Ледзь ліхтароў мігаюць светлякі, як на балотных купах гнілякі. Ішлі два юнакі уздоўж налітай Нявы, любілі пагуляць пад вечар. Калі з чыноўнікам пазбегнеш стрэчы, і шпех не пойдзе на прасцяг адкрыты, казалі між сабой чужою мовай, чужыя песні напаўголасу спявалі, вакол сябе прастору азіралі, ці хтосьці не падслухваў тыя словы. Ішлі уздоўж прыбярэжнага граніту, што цягнецца наўсцяж сцяной альпійскай, аднак спыніліся, дзе паміж плітаў сцяжына да ракі збягае блізка. Яны прыкмецілі яшчэ здалёку, як чалавек хіліўся над патокам. Не шпех трымаў ліхтар, сачыў ваду, мо перавозчык, не лёд на хаду і не рыбак. Снасць не відаць над рэчкай. Ды ў руцэ трымаў папера ў тэчку. А падышлі, на іх не кінуў вокам, дастаў канат, які ў ваду звісаў, вузлы пералічыў, штось запісаў, глядзеў, ці дно не стала больш глыбокім. Бляск ліхтара, што люстравала льдзіна, на стос папераў падаў таямніча. І жоўтае было яго аблічча над свечкай, як над сонцам аблачына. Быў твар шляхетны, пекны і суровы. Паперы пільна так свае чытаў, што не пачуў ні крокаў, ні размовы. Хто панад ім, ён нават не спытаў, адну руку падняў замест вітання, прасіў не турбаваць, трымаць маўчанне. Але было штось у ягоным руху, што тыя двое разам зразумелі. Прамовіць слова не ставала духу, перапыніць на міг яго не смелі. Адзін зірнуў пільней, сарваўся ўскрык. Я ведаю, паляк там з ліхтаром, мастак. Хаця дакладней, гусляром яго назваць, ад пэнзля ён адвык. У Біблію і кабалу ўнікае. Гавораць, што ён духаў выклікае. Мастак устаў, Сабраў свае паперы і сам сабе сказаў у задуменні: Хто убачыць ранак, той дасць цуду веры. Другое будзе прысуду здзяйснення. Бог разнясе падмуркі Бабілёну і асырыйскага стоі трону. А трэцяе ўбачыць, не дай Божа, сказаў, не гледзячы на падарожных, падняўся сходамі ён асцярожна і знік за агароджаю тэрасы. Без сэнсу здаўся сказ яго парыўны. Смех аднаму прыйшоў, другому дума. Пасля прамовілі: мастак наш дзіўны. І, пастаяўшы ля рачнога шуму, а ноч ішла халодная, бурлівай, дадому рушылі яны імкліва. І ўсё ж адзін звярнуў за гусляром. Кірунак вызначаў па гулкім кроку, спяшаўся за ліхтарным светляком, які, блукаючы, трымцеў далёка. Ліхтар, як зорка над ракой туманнай, мігцеў і памяншаўся ў вогкім змроку, але ж не знік, спыніўся нечакана на цэнтры плошчы гарадской шырокай. Яго там падарожны напаткаў. На плошчы быў вялікі груд каменняў. На глыбе ён пабачыў мастака, які стаяў між непраглядных ценяў, і біўся ветер у яго рамёны. Было відаць у промні ліхтара, руку да неба ўзняў, а запалёны пагляд накіраваў на гмах цара. Глядзеў туды, дзе цемразе аблогу святлом прахон аконны праразаў. Шаптаў ён штосьці, як маліўся Богу. Пасля гучней бы сам сабе сказаў: Цар, ты не спіш. Глухая ноч наўкола. Спяць слугі, а цябе гняце знямога. Ласкавы Бог паслаў табе анёлу, які нясе ў пачуццях засцярогу і напамін пра кару. Гвалтам вочы свае ты мружыш, клічаш сон да ложа. А колькі раз анёл-ахоўнік ноччу выразней табе ў сне даваў знак Божий. Спярша ты не служыў зло адмыслова, але сышоў да хцівасці тырана. Анёлы Бога паступова цябе пакінулі, і ты падпаў шатану. Апошнія анёлы в ізычэнні прагнаць сябе імкнешся, як трызненне, ліслівец твою пыху ўзняць ахвочы. А заўтра сам шатан цябе растопча. Халужны люд, твае падданыя спачатку будуць пакараныя. Маланка, што зачата ў верхавінах, між вострых шпіляў аблачын калматых, б'е па зямных прадоллях і нізінах, найперш трапляе у меней вінаватых. І вы пасля распусты і пустой хвальбы ці сваркі п'янай сціхлі ўсе, як глупыя звяркі, бо дасягне вас Божы гнеў. Як паляўнічы той, што б'е любога звера ў пушчы дзікай, пакуль не ўбачыць логавішча дзіка. Я чую, там віхры ўзнялі галовы з-паміж людзін, як водныя пачвары, ужо зрабілі сабе крыллі з хмараў, збіваюць з хваляў пенныя аковы. Бяздонне, чую, пашчу раззявае, згрызае цуглі крыгаў мысай шарай да неба, шыю слізкаю здымае. Адзін яшчэ ланцуг яе трымае, але ўжо молату я чую ляскат. Тут ён заўважыў, хтось пільнуе збоку. Задзьмухаў свечку і растаў у змроку. Бліснуў і знік, як прадчуванне яска, што ў сэрцы палыхне неспадзявана. Кальне трывогай неасэнсаванай. Цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе. Цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе. Дзверы шчыльна прытулеце. Станьце ля труны з паклонам. Свечкі, лямпы не паліце. Звесьце на вакно заслону. Хай праз аканіцы поўня не пускае сюды промні, толькі жвава, толькі складна. Мы зрабілі ўсё дакладна. Штосьці будзе, штосьці будзе. Душачкі, выгнанцы раю, суджана каму нудзіцца, ці ў смале кіпець дыміцца, хто на дне ракі змярзае, ці для больш нязноснай кары, хто ў сырой убіты дрэвы і ў пячным нясцерпным жары слёзныя выводзіць спевы, вы журботныя сюды, у святы храм грамадою. Паспяшайце на дзяды, для палёгкі, для ратунку. Маем стравы і напоі, пацеры і падарункі. Штосьці будзе, штосьці будзе. Цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе. Дайце жменю мне кудзелі, запалю, вы разам хутка. Яскі, што ў ёй заірдзелі пругкім подыхам ці хутка. Паганяйце ўгору, угору, хай мігцяць яны прасторы. Будзе, цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе. Першых клічам лёгкіх духаў, што з-паміж Паміж зямною долі, цемры сцюжы завіруху, працы цяжкай нядолі, бліснулі на міг і стлелі, быццам жменя той кудзелі. Хто блукаў паўсюдна з ветрам, не дастаў да брамы раю вас мы знакам лёгкім, светлым заклікаем, заклінаем. Цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе. Хто чаго, скажыце, прагне? Хто зняможаны, хто смагне? Хто чаго, скажыце, прагне? Хто зняможаны, хто смагне? Хто чаго, скажыце, прагне? Хто зняможаны? Гляньце, гляньце, як дзве зоркі. Штосьці пад скляпеннем свеціць. Залатыя зяюць пёркі. Там лятуць малыя дзеці, як два лісцікі ў павеве, кружаць над царквой на золку. Як два галубкі на дрэве бавяцца, так два анёлкі. Штосьці будзе, цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе, як два лісцікі ў павеве, кружаць над царквой на золку, як два галубкі на дрэве, бавяцца так два анёлкі. Цёмна, Мы ляцім да нашай мамы. Ты не помніш, мама, Руся? Я сынок твой. Я той самы, са мной сястрычка Руся. Нам далі ў раі прытулак. Лепей там, чымся ў матулі. Гром не ціхацяць над намі. За світанку камізэлькі паглядзі, за плечукамі, як у матылькоў скрыдэлькі. У раі ўсяго дастатак. Штодня новая забаўка. Дзе не ступім, стане траўка. Бліснуць кветак вачаняты. Хоць там усяго дастатак, непакоіць сум, трывога, мама! Для тваіх дзіцятак у неба скрытая дарога! Хоць там усяго дастатак, непакоіць сум, трывога, мама, для тваіх дзіцятак у неба скрытая дарога. Што вам трэба, мае душкі, каб ад нас пайсці на неба? Просіце маліцца Богу, даць салодкі пачастунак, маім яблыкі і грушкі тут на розны густ ласунак. Што вам трэба, мае душкі, каб ад нас пайсці на неба? А нічога нам не трэба! На зямлі спазналі слодыч! Церпім ах цяпер нягоды, бо ў жыцці, што пачыналі, горкага не каштавалі, толькі радасці сваволле. Смех, ласкоткі і пяшчоты, бегаць і скакаць у полі, выбраць кветак для разалькі, вось былі мае турботы, а яе гуляцца ў лялькі. На дзяды мы прыляцелі, не для ўцехі ды вяселля мы не просім вас маліцца ці сабраць ахвяраванне. Дайце зернейка гарчыцы, тое мне і маёй сястрыцы за ўсё будзе дараваннем. Слухайце, зважайце ў сябе лепей. Так, паводле Божага наказу, хто не зведаў горычы ні разу, таму слодычы не будзе ў небе. Слухаймо, зважаймо сябе лепей, так, паводле Божага наказу, хто не зведаў горычы ні разу, таму слодычы не будзе ў небе. Душачкі мае, дзіцяткі, што хацелі, дык бярэце. Вось для кожнага зярняткі. З Богам да сябе ляцеце. Хто не будзе просьбаў слухаць, у Айца, Бога, Сына, Духа, накладаем Божы крыж. Непатрэбны хлеб, напой, нас пакіньце вы ў спакоі. А кыш, а кыш. Хто не будзе просьбаў слухаць, у імя Айца, Сына, Духа, накладаем Божы крыж. Непатрэбны хлеб, напоі, нас пакіньце вы ў спакоі. А кыш, а кыш. Пошел, пошел, пошел! Бегом, бегом! Голову вниз! Заходим! Руки! Следующий! Бегом, бегом! Заходим! Голову вниз! Руки! Пошел! Бегом, бегом, бегом! Голову вниз, к стене! Ноги шире! Шире! Пошел! Голову вниз, вниз! Стоять! Заходим! Так, нячулыя ёсць дзеці, толькі матчыны заслугі, яе просьбы на тым свеце век ахоўваюць твой малы ад спакус, нягод, навалы, як садоў анёлак ружа. Водарам ад сноў дзіцяткі вабіць рой начных крылаткаў, і яны над ёю кружаць. Я не раз з малення маткі са святым дазволам Божым да тваёй спяшаўся хаткі. Ціха ішоў з вячэрнім ценем, плыў за месячным праменем і ўзлятаў над тваім ложкам. Змрок твае ахутваў веі. Я над сном бянтэжным, смутным нахіляўся, як лілея над ручаем каламутным. І ў душы тваёй, што ў цернях добрыя шукаў парывы, як у мурашніку верлівым ладана шукаюць зерне. Ледзь спагаду мог прыкмеціць, за руку душу тваю вёў у край, дзе вечнасць свеціць, пеў ёй песеньку сваю, што зрэд часу чуюць дзеці, калі мірна засынаюць, а на ранку забываюць. Табе шчасце зычыў ёю, ты ўзносіў над зямлёю, ты ўспрыняў нябёс пазванне, як хмяльное баляванне. Я, выбраннік бессмяротны, тады ўзяў другую постаць, жахам з глыбіні пякотнай выйшаў спаганяць і хлёстаць. Божую прыняў ты кару, як дзікун здзекі з ахвяры, і прачнуўся ў неспакоі, поўны думкаю атрутнай, бы ўсю ноч ты піў напоі з забыцця крыніцы мутнай, памяткі вышэйшых светаў, розум твой у бездань рынуў. Гэтак вадаспады плыні гоняць лісці дрэвы кветак. У той час я плакаў горка, твар хаваючы ў далоні, бо не смеў вярнуцца з зоркай на нябеснае ўлонне. Там спаткаў бы тваю маці. Запытала б пра навіны. Як зямля? Што ў маёй хаце? Які сон прысніўся сыну? А, ноч. Адкуль прыходзіш? Хто цябе спытае? Хто зможа зразумець? Навошта сееш зоры? І хто па ім таемны шлях твой прачытае? Зайшло свяціла. З вежы скажа астраном. Але чаму зайшло? Ніхто не патлумачыць. Зямля ахутана цямнечай, людзі сном. Чым выкліканы сон? І што ўсё ж ён значыць? Праснуцца без пачуццяў, як і засыналі, да сонца сэрца чэрствае не парывае. Святло змяняе змрок, як варта палкавая. А камандзіры дзе? Што гэта загадалі? Сон! Сон! Бязгучны свет, магічны, таямнічы. Святло душы ці не спакмень пазнання людзям. І хто, калі яго прамерыць і пралічыць? Трывожна спім, а раніцай смяяцца будзем. Але, сцвярджаюць мудрацы, сон успаміны. О, мудрасць! Духу кара! Ці не адрозню сам, дзе памяць, а дзе мара? Хіба майго замкнення даўкія гадзіны ёсць толькі ўспаміны? Нам кажуць, уса асалода ў сне, альбо мучэнне. Адны свавольствы ўяўлення. Глупцы! Не знаючы фантазіі вытокаў, нас павучаеце, прарокаў. Я ў торах уяўлення сам бываў парою, іх ведаю мяжу. Ляжыць за ёю мроя! Наперад прамяністы вугаль стане льдзінай, раскоша мукаю, чым сон мой успамінам. Няма спакою, сны палохаюць, і маняць, і надзяць, і смяротна раняць. Маліўся Богу я нястомна, каб ворагу ты стаў палонны, самота, мудрацу паплечнік, панурым вязнем у замкненні, як праведны прарок пустэчы, пазнай сваё ты прызначэнне. І дзень і ноч маліўся я аддана, надасць цябе з вязніцы, выпусцяць тыраны. Ты бліжняга катуеш, судзіш і караеш. У дзень пацеху маеш, вечарам на балі. А сны свае на раніцу ці ўспамінаеш? Ці разумееш сам, што сны табе сказалі? Прыйшлі мы абвясціць, і зноў ты будзеш вольны. А? Зноў буду вольны? Хтось казаў учора мне. А хто? Хіба сам Бог? Альбо здалося ў сне. Але ці сам ён устояць будзе здольны? У думках яго жорсткі бой палае. Зноў буду вольны. Скуль жа навіна? Я зведаю свабоду з ласкі Масквіна. Злачынец здыме з ног і рук маіх кайданы, а сэрца закуе. Я маю быць выгнаны, блукаць, дзе віры тлум віруюць, дзе песню палымяную маю пачуюць, як толькі дзіўныя, няведамыя гукі. Але ж пясняр я, свой трымаю меч адзіны, яго не выбіць, хоць выкручваюць мне рукі. Каб я жывы быў, мёртвы для сваёй айчыны. І думкі атачыліся бязмоўным ценнем. А! Як дыямент, апраўлены каменем. О, чалавек! Каб толькі ведаў ты сваю ўладу. Уміг, як толькі твая думка мільгане, што ў хмары яскра сыдуцца аблок армады, пральецца цёплы дождж, зямлю гром скалане, каб ведаў. Ледзь яна паспее нарадзіцца, затоена, як бліскавіцу змрочны золак, шатаны ўжо яе пільнуюць. І анёлы, ясне ж ёй пекла, ці ёй неба зарыцца, а ты ляціш. Нібы над пікам аблачынка, абы куды, не знаючы сваіх учынкаў. О, людзі, кожны з вас самотны і замкнёны, мог вераю і думкай зруйнаваць бы троны. Вот черт, что за морока? Уж время по обеде? Уля принцесс капрызы сёння не прыедзе. Энфо де дам. Старых шмат, ці занадта глупых, пра справы, уяві сабе, плятуць за супам. Клянусь, тых патрыётак больш не будзе, аматабль. Avec leur France parleur et leur ton détestable. Кажу пра казино, пра строі, пра тканін. А ты мне пра свайго бацьку ці пра сына? Стары ён, або юны надта пан сенатар, турмы не вынесе, не можа пан сенатар. Тут можна звар'яцець. Як скончу гэту справу, я з Вільні уцяку ў каханую Варшаву. Его высочество мне написал скорее возвращаться. Нудится без мяне, а я с галечей тут? Я больше не могу. Казаў я ўласна, ясны пане, што справа ледзь пачата. Справа ў тым жа стане, як цяжка хворы ў часе першага агляду. Ёсць толькі анагносін. Вучні ў турмах, праўда, і вышук быў, але ж дзе факты і высновы, што мы патрапілі ў ядро той самай змовы. Так, вершыкі знайшлі, но это не болезнь. Ну, как бы вам сказать, ну просто сыпь на теле. Дагэтуль большасць бунтароў нам невядома. Невядома? У вачах у пана цёмна. Як дзіўна. Па абедзе я. Сеньор доторе, ад'ё, бонанотте, не прасіў гісторый. Мне ўсё вядома. Пільнаваў я сам нястомна. А доктор возомнил, тут трызніць беспрытомна. Дзе, хто калі вёў болей падрабязна справу, прызнанні, скаргі, выкрутасы і падставы ўсё тут маем. Вопіс змовы святатацкай вось складзены выразна, як указ сенацкі. Мне ўсё вядома. Гэта плён маіх старанняў. Хто ж, экскузе, сумневы мае, ясны пане, пра змову? Чалавек Канісына, купца, з рэестрам нейкім той прыслаў сюды ганца. Рэестр хто? Прыслаў Канісын напамін, пан загадаў яму прыйсці. Прэч, сукін сын, не бачыш, я заняты. Пэсты і разявы, ці вы не зразумелі? П'е сенатар каву. Ён кажа, калі пан з аплатай затрымае, пачне працэс. Ты папрасі, хай патрывае. А кстати, той Канісын, трэба яго сына пад следства ўзяць. Во птушка. Ён малы хлапчына. Яны малыя ўсе, і ў іхных сэрцах ясных агонь гасіць прасцей яшчэ пры першых ясках. Ну цяпер яго сын у Маскве. А, воеву, пасланнік тайных таварыстваў, быць таму, час надышоў. Ён, пэўна, служыць у кадэтах. Кадэт! Чужыя ў войску насаджаць імпэты. Ён з Вільні выехаў дзіцём. О, поджигатель тот. Паплечнікаў ён мае тут. Но это дело не твоё. Баяцца бацька нас не будзе мець прычыны, калі сынок прызнае сам свае правіны. Уласна, як казаў гонар ясны пану, у змове людзі веку рознага і стану. У гэтым бачны небяспечныя сімптомы. Спружыну, што ўсё рухае, нам невядома. Зноў невядома! Не, была схавана і выкрыта абачлівасцю ясна пана. Не чалавек, шатан шалёны, вот напасть. Я столькі рэчаў маю, выказаць не дасць. Што з Ралісонам загадае пан рабіць? З якім? На следстве яго мусілі пабіць. І што ж? Ён захварэў. Шмат палак атрымаў? Я не лічыў, і сам я справу не прымаў, бо пан Бацвінка ім займаўся. Той? Не хутка скончыць, раскіём пачаў махаць. Хлапец драўляны, сам Бацвінка ўспорваў швы. 300 палак і, уявіце, ён жывы. Нічога не сказаў. Амаль што не. Сцяў зубы. Крычыць: «Сяброў нявінных не аддам на згубу». Але ў тых словах можна ўбачыць многа сэнсу. Відаць, яму сябрамі тыя навучэнцы. І впрямь. Во упарты ён. Дакладваў я. Немало падлеткаў, ясны пане, зараджаюць шалам. Іх навучаць глупствам, старажытным дзеям. Адразу бачна, моладзь ад таго шалее. Глядзі, за ім пляцецца, нібы кот ліслівы, і ў ласку яму ўлазіць выкрутасам хцівым. Казаць пра гэта не пара, павер. Як можна турбаваць сенатара цяпер? Позвольте пропустить, до вас пришли кабеты, якіх прывозіць штодня, знае пан, карета, одна сляпая. Хто яны? Што за персоны? Там пані Ралісон. Так, Маці Ралісона. Штодня сюды прыходзіць. Вывесці іх трэба. З Богам! Выводзілі, але стаіць, рыпіць каля парога. Калі падарыш браць з кабетаю сляпою ісці няёмка, люд збіраецца гурбой. Ці прапусціць? Падумаць добра ты не ўмееш? Так, прапусціць! Да лесвіцы, ці разумееш? Затым справадзіць долам і без спачування, каб не нудзіла болей нас сваім бадзяннем. Чаго стаіш? Ідзі! Старая ворожбитка. Мэр де Сефрипон. Вітаю шчыра. Хто з вас, пані Ралісон? Я, пане дабрадзею, мой сыночак. Хвілю! Ліст ваш, а іншыя сюды прыйсці рашылі? Мы ўдзвюх. Чаму я маю гонар вас вітаць? Бо пані Ралісон дарогі не відаць. Не бачыць. Дзіўна? Ха! На паходзе, быць можа, штодня сюды трапляе. Я яе прыводжу. Яна старэнькая, не надта ўжо здарова. Хоць ля Бога. Ціха! Хто вы? Я Кмітова. Сядзела б дома, аб сваіх сынах старанне займела б. Маем падазрэнне. Як жа? Пане! О, пані, я прашу, хіба быць тое можа, я чула, што забілі. О, мой Боже, маё дзіцятка, ксёндз сказаў, яшчэ жыве. Яго ў вас білі. Дайце літасці ўдаве, хто ж так збівае і катуе нашых дзетак? Каго? Калі? Па-людску нам кажы, кабета. О, майго сына, я удава, мой пане, гадоў шмат пройдзе. Як дзіцё на ногі ўстане, ясь мой ужо другіх вучыў, пан знае гэта, заўсёды добраму. Я, бедная кабета, мяне жывіў са сціплага доходу, верце, мне быў вачмі ён. Я памру галоднай смерцю. Знайду я плеткароў. Адкуль жа чутак гэтых набрала пані? Хто сказаў? Мой матчын слых. Сляпая я. Слых для мяне цяпер стаў зрокам. Учора у ратушу яго вялі. Здалёку я чула. Вас пусцілі? Выпхнулі з парога і з брамы са двара. Я выйшла на дарогу, пад мурам села, ля сцяны прыклаўшы вуха. Сядзела там, пакуль не стала ціха, глуха, а поўначы самой сабе хлусіць не трэба. Пачула сына. Ясна, як Бог чуе з неба, мне ў вушы яся стогны ціхія ішлі, як з-пад зямлі, з-пад нетраў самае зямлі. Мой слых пранік у мур, далёка і глыбока, далей прайшоў ён за імклівейшае вока. Я чула, мучылі яго. Што за трызненне? Але ж там, пані, многа іншых у замкненні. Няўжо? Той голас быў не майго дзіцятка. Авечка распазнае крык свайго ягнятка сярод шматлікай чарады. Быў Гэткі голас. Пачуў бы добры пан аднойчы гэткі голас, напэўна, ў жыцці ніколі б не заснуў. Дык сын здаровы, разгалосна зацягнуў. Калі ў вас сэрца Да ёсць, черт возьми, что яна хоча без конца. пусці да сына. Цар не пусціць. Хаця б ксяндза пусціць. Сын прасіў ксяндза, мо пры смерці. Калі вас матчын плач не ўзрушыў, над вамі Бог. Губеце целы, а не душы. Смешно ведь, право. Хто ж у месце тыя чуткі носіць? Хто пані расказаў, што ўжо ксяндза сын просіць? Вось ксёндз пачцівы траціў свой час і сілу, хадзіў, прасіў, не прапусцілі і на хвілю. Спытай ксяндза. Вось хто ўсё ведае. Пачцівы. Но згода, згода. Добры цар наш, справядлівы. Ніхто больш за мяне рэлігію не любіць. Ах, недахоп маралі моладзь нашу згубіць. Ну што ж, быў рад пабачыць пані. Прашу, о пане, мой сын на хлебе і вадзе ў замкненне. Год поўны ў холадзе, без цёплага адзення. Хіба? Ён год сядзіць, дрыжыць. Представьте, ніхто не можа далажыць. Паслухай, тую справу разглядзець я мушу. Ледзь што, то камісарам нацяхаем вуш. Не плач. Сенатор сам не знаў аб тваім сыне, даведаецца, будзе сын твой на свабодзе. Ён хоча знаць. Хай Бог яго ўзнагародзіць. Я ўсім казала, што такім ён быць не можа, жахлівым, жорсткім. Но ён ж тваё стварэнне, Божа, ён чалавек. І маці малаком карміла. Усе смяяліся, але ж я не хлусіла. А ты не ведаў проста. Слух нягодных зграя цябе ашуквае і праўду ўсю хаваю. Ты нас, не іх пытайся, скажам мы паўней. Вер мне. Ну, добра. Мы сустрэнемся пазней. Сустрэнемся пазней. А шельмы! Лайдакі! Каля дзвярэй у вас парадак гэтакі, нягоднікі! Ваш службу несці навучу! Ідзі за бабай! Дык, стой! Лепей пану даручу. Як выйдзе ад прынцэс, ты дай ёй дазваленне пабачыць сына. Правядзі да сутарэння. Замкні ў камору на 4 аж ключы. Нет, права, это слишком. Трэба службе навучыць. А кстати, дзе мой ксёндз? Ёсць тэма для размовы. Нягледзячы на тайну следства і ахову, пра справу ў ход непажаданыя персоны разносяць весткі. Могуць і шляхі да трона знайсці, а там нас ачарніць перад царом. Калі аб тым не паклапоцімся добром. Уласна, я пра тое думаў, ясна пане. Які ўжо дзень у Ралісона памяшанне. Пайсці на волю праз акно займеў ахвоту. Акно ж замкнёнае. Ай терпіць ён сухоты, без свежага паветра грэх яго марыць. Загад аддайце вокны ў хворага адкрыць. Ну, паверх чацвёрты, вось паветра і глыне. Калі п'ю каву, баб саджаць на карак мне, хвіліны не даюць. Як справу Ралісонаву упарадкаваць, бо раптам сёння ён памрэ? Дык пахаваць, а як захочаш, Дам дазвол бальзамаваць. А, кстати, і Байкова нашмаруй бальзамам. Ён мае твар нябожчыка таксама. Мой херувім у чорным. Мо рому з намі вып'еш, ажывіш пагляд. Не п'ю. Дазволь сабе, айцец. Я толькі брат. Ці брат, ці, можа, дядька. Ну, адкуль вашэці вядома, што ў турме чужыя робяць дзеці? Ты весткаў назбіраў і маці расказаў? Так, я. Хутчэй пішы. Мы сведкі. Сам прызнаў. Адкуль дазнаўся? Змоўк. Спалохалася птушка. Убачыў пратакол і затрымцела душка. З якога кляштара ты, браце? Бернардынаў. Але ў дамініканцаў мае брат кузінаў. Арлісон той у дамініканцаў быў. Мы слухаем далей. Хто далажыў? Ці чуеш? Не маўчы, распавядай пакрыху. Я ад цара прашу, не давадзі да ліха. Ты з рускім батагом знаёмы хоць нямнога? Пішы, маўчаў. Калі ты служыш праўдай Богу, прытрымлівайся запаветаў веры строга. Ты знаеш, нам цары даны наказам Божым. Калі цар хоча слухаць, мы маўчаць не можам. А ведаеш, манах, што я магу павесіць? Хай паспрабуе твой прыёр цябе ўваскрэсіць. Цярпець уладу не кажу, прыняць свядома. Бог часам можа даць яе і духу злому. Аджа, павешу я цябе. А цар празнаў бы, што пакараны без суда. Мо ён сказаў бы, няўжо сенатар бесамі апанаваны? А ты вісіш, як быў вісеўшы, бездыханны. Ну, ксёндз, апошні раз я задаю пытанне. Хто, чуеш, распавёў табе пра катаванні? Маўчыш. Сам Усявышні, можа, знак падаў. Дык хто? Анёл, Бог, або д'ябал? Ты сказаў. Ты! Мніх наважыўся мне ты сказаць! Мужлан, запомні, гэта ясна асвячоны пан. Эй, навучы яго, не бачыш? Мне хтось хлеба дай. Так. Да! Осел! Сенатор аж кипел от гнева! Даруй ему Господь. Не ведаў, што рабіў. А ты сябе, брат, злой парадай пагубіў. І сёння станеш перад Богам. Што? Срочыць! Эх, блазан! Дай яму яшчэ, хай не прарочыць! Да! І ты взяў, браце, дрэнны прыклад ад нябогі. Так і пры смерці вашы сыдуцца дарогі. Гей! Дзе бацвінка? Што мы робім з вешчунамі? Трымайце мніха. Зараз суд наладзім самі, пабачым, ці маўчаць яшчэ ён будзе ўпарта. Хтось падвучыў яго. Заўважыць пану варта, існуе сувязь. Ксёндз да змоўшчыкаў тых блізкі. Адкуль даведаўся? Справу рухаюць даведкі. Сабраны лісты і скаргі, данесенні пра нашу прафесуру. Ёсць там завадатар. Адзін дэкан. Вось хто арганізатар. Позвольте вас обнять. Наш пан усё прыкмеціць. А я здагадаўся ўраз, што тут не толькі дзеці. Сам дьявол перед вами в следствии, недавучка. Хоць я пра ўсё ўжо ведаў, пан дарадца, вы доказ прывялі, лягчэй за следства брацца. Послушайте, даю сенатарскае слово, Ой, наш. вам гадавы аклад падымем на палову. За гэту справу службы 10 год налічым. Дадзім маёнтак згодна з правам кананічным. І ордэн. Цар на ўзнагароды справядлівы, мой доўг за верных слуг прасіць яго рупліва. Цярпеў ад справы гэтай я нямала страту. З кішэні ўласнай шпегам раздаваў аплату. Мае старанні для дзяржавы і цара. Mon cher, ідзіце да майго сакратара. Пастаўце з ім на дакументы ўсе пячатку. Пад вечар з вамі разглядзім іх па парадку. Я следства вёў. Амаль закончыў справу. А ён прыдбае гонар і хвалу і славу. Падарыш доктара, забраць яго паперы. Тут важная праблема, трэба нам праверыць. Наш мілы доктар Слоўка выпусціў міжвольна. Паслухаем яшчэ, што расказаць ён здольны. Узношуся, лечу на пик горы высокой. Я над краинами племен людских споміж пророков. И мглятся будучыні брудные облоки, як хуткі меч, погляд мой прасціна их. Руками бычам, быццам, смерчем хмары прорываю, и праз полонку я народы спозираю. Сибили книги, что вящают лёсы свету, раскрыты там, на доле. Хвилины бачу я наступных летаў, як птушки дробныя, яны, убачыўшы палёт орлиный мой, лятуць ва ўсе бакі, мае свае ратуюць душы дадолу і ў пясок ныраюць з галавой. За імі мае вочы. Гей, соколе! Гей, блескавіца! Гей, Кіпцюры мае! Ці ж ім абараніцца? Што гэта? Што гэта? Птах з вышыняў да мяне імчыцца? На бой сцюдзёным вокам выклікае? А, крылы змрочныя, як хмары навальніцы, шырокія, як небакраю доўгі лук. Ён імі неба цалкам закрывае. То велічэзны круг. Куды ляціш ты, круг? І хто ты? Я арол. Блытаюцца думкі. Я грому валадар. А ты? Маўчыш? Фу. На бой сцюдзёным вокам выклікаеш, маўчыш, мне ў твар б'еш этой завесай дымавой. Стой. Стой. Я с крумкачом вяду няроўны бой. Блытаюцца думкі. Я песню скончу. Ай, танчаць вобразы, малюнкі. Письмо! Письмо! То мне! Рескрипт от царской егомости! Уласноручный! Шле 1100 рублёў! И орден, титул! Буду роўны між князёў! Маршалак мне вялікі! Хай цяпер зайздросціць! Да Цезара! Палац! Яны да сцен туляцца і, ненавідзячы, паклон даюць, баяцца. Маршалак, гранд-контролер, ледзь пазнаць у масцы. Якое любае шаптанне. Навокал любае шаптанне. І зноў сенатар у ласцы, у ласцы, у ласцы, у ласцы. Няхай жа я памру сярод таго шаптання, як ад сваіх наложніц ласкатання, а кожны выкажа мне прыхіленне і, адчуваючы ў душы трымценне, узіраецца зайздросціць. Нос я задзіраю. О! Шчасце. Я ад шчасця проста паміраю. Яго велікасць імператар уваходзіць і што ж, не бачыць, не глядзіць, нахмурыў бровы. Мой найяснейшы пан не скажа нават слова. Мяне кідае ў пот, дрыжу пры ўсім народзе. Маршалак павярнуўся да мяне ўжо спінай. О, жах! Ураднікі назьмуліся пагардай. А-а-а! Паміраю. Мёртвы, пахаваны, згінуў. І точаць чарвякі мяне і злыя жарты. Усе ўцякаюць ад мяне. Навокал глуха. А, шельма камергер пры мне. Скрывіўся гнюсна. Брум! Як павук. Пасмешка запаўзла мне ў вусны. Звонок? То калямбур, о, з'едлівая муха, лятаюць каля носа, як восы, і эпіграмы, і смяшкі, і кпіны. Ну, а показкі, што цвыркуны паўзуць у вуха, у маё вуха, маё вуха! О, камер-юнкеры шипять, як рой сучыны, і панны шлейфамі шасцяць хвастом змяіным. Паўсюль агідны шум, ухмылкі, байкі, казкі. Сенатор выслізнуў з-пад ласкі, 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 ласкі! Темно люди, глухо люди, штосьці буде, темно люди, глухо люди, штосьці буде. Дзверы на завал зачынім, поўнач блізка, каб не шчэлкі. Вы бярэце жмут лучыны і пастаўце чоп гарэлкі. Кій над вамі я ўздымаю, хай гарэлка запалае, толькі жвава, толькі смела. Зроблена! Даю знак ясны. Пыхнула і закипела. Раптам згасла. Вы цяпер, чый дух нялёгкі, вы, што да зямлі прыкуты і душой, і целам крохкім, ланцугом злачынстваў лютых, хоць скон бурыць скарлупіну, смерці клічуць вас анёлы, з мук цялесных, што хвілінных, вырвацца жыццё няздольна, карай сцятая суровай, але нашай просьбай, словам вас ад пекла збавіць маем, да якога вы так блізка. Заклікаем, заклінаем, блізкай вашага агніска. Темно люди, глухо люди, штосьці буде. Хто чого, скажите, прагне, хто знеможений, хто змагне, хто чого, скажите, прагне, хто знеможений, хто змагне. Богачи! Кроки! Орлицы! Ненажеры! Кривосмоки! Пропустите до каплицы! Отступите на два кроки! Поглядите, вунь почвара. Стань великая, як хмара, белая, як в полі кости. Виском немым твар кривится, з вуснаў дым и блескавіца. Вочы вылезли от злости, на лбе гараць вуголлем, волосы бык куп паголля, як вір скача агнявы над снапом, сухим, цярністым, ад жахлівай галавы, з трэскам рой ляціць іскрысты. Снапом сухим, цярністым, ад жахлівай галавы, з трэскам рой ляціць іскрысты. Мяне ведаеце, дзеці? Позірк ясны вашы чысты. Гляньце, вы яшчэ не ўзгадалі? Я нябожчык, пан ваш, дзеці. Я валодаў гэтай вёскай. Толькі год пачаўся трэці, як мяне ў труну паклалі. Ах, прысуд нязносны боскі, я ва ўладзе духа злога. Голоду терплю, бок жорсткие, терплю покуты. На землю ночки не путы. Я выходжу на дарогу, а з-пад сонца уцякаю. Жорсткаму пакорны лёсу непрыкаянна блукаю. Безупынна точыць голад, хто накорміць мяне ўдосыць? Птахі сквапныя наўкола, хто мне будзе? Наўкола, хто мне будзе абаронцам? Мукі доўжацца бясконца. Адкажы, душа, што прагне, каб унікнуць катавання. Просіш пахвалы для неба, на застоллем князь святое. Маецца ў дастатку хлеба, ягады, плады, напоі. Нам скажы, душа, што прагне, каб адсюль пайсці на неба. Ах, на небо! Не блюзнерьте! Не, я не хочу на небо! Я жадаю, мне поверьте, каб душа сышла от тела и до пекла полетела. Я приму весь боль и здеки, лепш у пекле згнить навеки, чем блукать с нячистой зграей по земли, по родным крае. След утехаў бачу ўсюды, і злачынстваў, і аблуды, ад усходу до заходу, ад заходу до усходу, смагу, голад і нягоды, я цярплю і паміраю, вырак Божы свой трываю. Я карміць сабою птушак да тае хвіліны мушу, пакуль вы, мае сяляне, не дасце мне частаванне. Ах, як смага паліць, паліць, хоць бы кропельку вадзіцы. Ах, як смага мяне чаліць, хоць бы зернейка пшаніцы. Ах, як смага паліць, паліць, хоць бы кропельку вадзіцы. Ах, як холод яго жаліць, хоць бы зернейка пшаніцы. Марны плач и просьба словы, над тобой века горны. Крумкачи, коршуны, совы, мы были людьми при войне. Смерть у нас мары голодной, дырым хлеб с твоей долонью. Тысячи, круги, орлицы, перахопим еду с И поесть, и напиться, хоть бы ежу взял у губы. Китем вытягнем и тюпой, аж достанем до андропов. Лихости не ведал пане. Хейсычы, орлы, круги, няма жалю я на мости. Драть маешу на шматки, а коллеги не стали. Драть ма тело на шматки, хай виднеют его кости. Голоду! Равеш проклены! Раз у осень, у неделю я зайшов у сад червоний. Груши, яблыки там спели. Я 3 дні не ел нічого. Яблык строс, маленький самый. Садаўнічы быў за стогам, і он сачыў за мною збоку. Ты пагнаў, як воўка псамі. Не прабег я колькі крокаў, як мяне схапіла варта. Злосны пані вёл свой суд. А за што? Адведаў плоду, які Бог людскому роду даў, які огонь і воду. Злосны пан вершыў свой суд. Прыклад будзе ўсім пагрозай. Хай пабачыць вёскі люд. Прывязалі да сахі, надо мной звісталі лозы. Быццам адкалося жыта, ад струкоў гарох сухі. Косткі все были отбиты, литости я ведал, пане! Тысячи орлы, я жалю я гомости, размаешу на шматки. А коли я не стане, размаела на шматки, хай венеют яго кости! Голоду! Завеш пракляцці. Я ў куццю холад самы, помніш? На руках з маляці падышла да тваёй брамы, я маліла са слязою. Злітуйся над сіратою. Муж нябожчык на тым свеце, а дачка ў пана ў доме, маці ўжо не апрытомніць. Просяць есці ў хаце дзеці. Пан хіба не дапаможа? Самі выжыць мы не можам. Пан жа дабрыні не знае, пан да балю чаркі ласы, топча золата абцасам. Гайдукам ён шэпча ціха: хто нам ліхам замінае? Выкіньце яе да ліха! І гайдук са злой ахвотай за касу і за вароты па сумётах снегаў павалок! Я на марозе не змагла знайсці начлегу, змерзла з дзіцем на дарозе. Літасці не ведаў, пане! Хай сычы, арлы, крукі, няма жалю яго мосці, раздваел на шматкі, а калі я не стане, раздваел на шматкі, яго косці! Дзе ты? Твой чэрап я на бруку разаб'ю. Мой сын, адзіны мой, ён грэў душу маю быў, скінуты з акна. Пачварныя стварэнні штурхнулі з вышыні на вострыя каменні. А ты, злачынец, у крыві няшчасных дзетак, драпежнік! Ад сляпой схаваўся маці. Дзе ты? Сама цябе я разарву, як ясявы. Сын скінулі з акна, а ты вось тут жывы. Забіты ён, дзіцятка мой, і мой жывіцель. Тыран жыве, і пан Бог ёсць, і ёсць Збавіцель! Жывы? Чьи это словы? Кім мне дадзены? Ці праўда, ксёндза мой там побач мы ішлі, упаў, крычаць бягуць, адразу звалаклі. Сына звалаклі майго, я сірата, не бачыла, бо не праходзіць слепота, але кроў родную адчула я на бруку. І тут, між вас, з-паміж банкетавання гукаў, ёсць кат скрываўлены. Сынам ён чыніць муку. Устаў тыран. Сам Ірад. Краіна маладая, яму аддадзена святая. Што бачу я? Дарог бясконцых берагі, дарогі доўгія, праз пушчы і снягі, імкнуцца ў край засцюжаны навекі і плыняцца, як рэкі. За зоркаю палярную пагоня. Божа, няўжо ты згодны? Божа, там айчыны тваёй дзеці. Усіх дасі згубіць у маладыя годы. Дасі ты знішчыць наша пакаленне ўшчэнт. Глядзі, дзіцё, ён абаронца і паэт. Ён адраджэнец нашага народу. Божа, зрабі, каб надыход яго прыспешыць, каб мой народ усцешыць. Не! Мой народ стрывае, хай звуюць тыраны. Забойцы наступаюць. Мой народ звязаны, ва ўсёй Еўропе смех, цкаванне не сціхаюць. Глядзі, жаўнер маскальскі з дзідаю падскочыў і вастрыём кроў нашага народа смокча. Схіліўшы доўгу галаву, герой каханы спытаў: за што пакінуў ты мяне, мой пане? І надышоў яго на скон. На неба ён взлятае, ад стоп яго пушысты вэлюм ападае. І быццам снег зямлю шырока абдымае. На небе мой каханы, ён не памірае. Яго жыццё у працу ўзнагарода. А ты тут праведны народ народаў. Дык слава! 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 Штодзень. Ад нудных постацей, пустых падзеяў бягу ў самоту я да мрояў, кніжных дзеяў. Нібы вандроўнік, што на выспе адзінокай, што ранак Праз гушчар свае кіруе крокі, каб напаткаць людзей. Калі ж засвецяць зоры, вяртаецца ў адчай да сваёй пячоры шалёнца. Полюбі сум сценаў без тугі, каб раны не цвяліць, не кратай ланцугі. Вітай мяне, прытулак мроя мой самотны. Навучымся быць вязнямі добраахвотна. Былі ў мінулым мудрацы, яны навекі шлі ў замкненне вынаходзіць скарбы, лекі ці страшны яд. Мы, маладыя чарадзеі, атруту вынаходзім для сваіх надзеяў. Калі нам па-за свет замкнёны дзверы, што ж, пахавайма душы ў кніжную паперу. Хто ценяў свет абраў замест людскога роду, таму свет існы страціць будзе ўзнагародай свет ценяў. Ці ж няма тых ценяў на зямлі, якіх смяротным целам паланіць маглі? Іх душы толькі твор паэтаў і прарокаў, а цела іх адліты з пекных слоў аблокаў. Той думкай не магу спрадвечнасць абражаць блюзнерствамі сябе і Бога зневажаць. Так, у айчыне целаў, душу пры раджэнні, прыроду маюць роднасную ўсе стварэнні. Прамень ці голас кожны сплецены з падобным. Гармонію сцвярджаюць фарбай, ззяннем, тонам. Пылінка праз натоп часціцаў, праз вятрыска, да атама імчыць, які ёсць сэрцам блізкі. А сэрцу чуламу працятаму нудою належыць у сваёй сям'і быць сіратою. Такое сэрца даў мне ты, вялікі Божа. У тлуме дзён яго пазнаць ніхто не можа. Але павінен быць, хто за мяжы сусветнай імкнецца да мяне душой адпаведнай. Калі б мы разарваўшы хмараў столь над намі, хоць перад сконам дакрануліся б крыламі, хоць поглядам, хоць словам, досыць адной хвілі, каб зведаць, што жылі, што нас, для нас стварылі. Душа в той самы час разгорнута, раскута, раскошай разлілася б, сцішыла пакуты, зрабілася б з пячоры непрасветнай раем яе каханаму ўзаемна адкрываем і ў думках, што гарэзна мілая рунее, у сэрцы далікатнае, што палымнее, Расквеціў перад закаханымі вачыма, нібыта выняты з грудзей. Крышталь бурштыну. Былое ў час той можна ўзгадкаю вярнуць і ў будучыню прадчуваннем зазірнуць, спалучым хвіляй той усе зычэнні. З'явы, жыццё раскінецца, напоўніцца яскрава, як чысты, лёгкі подых мы былі б, як росы вясновым ранкам, што знікаюць у нябёсах, каб там зляцецца, зблізіцца адначасова і запалаць між зорак яскай новай. Да прыяцеляў маскалёў. Вы помніце мяне? Я думкі той не страчу пра смерць маіх сяброў, выгнанне, затачэнне. Я іншаземныя абліччы вашы бачу і грамадзянства ім даю сваім змысленні. Дзе вы, сябры, цяпер, знаёмыя, былыя, якіх па-брацку я калісьці абдымаў? Цар загадаў даць ім абдымкі больш тугія. Пракляты, хто сваіх прарокаў катаваў. Рука жаўнера, прыяцеля, песняра, якую я сціскаў, ужо даўно ў палоне, у вязніцах нямых, без зброі і пяра, там, дзе закутыя і нашыя далоні. Больш церпяць іншыя, заблытаныя ў пасцы ганебных ордэнаў і выслужаных званняў, што прадалі душу навечна царскай ласцы, каб горбіцца ў паклон у рабскім шанаванні. Хтось платным языком трыумф царовы славіць і цешыцца пры ім з былых сяброў адчаю сябе у маім краі маёй крывёй крывавіць. З праклёнаў пры двары заслугі гонар мае. Калі з далёкае і вольнае краіны на поўнач прылятуць вось гэтай песні словы, хай будуць яны вам з-паміж снягоў і льдзінаў свабоды весткаю, нібы жураў вясновы. Пазнаеце мяне, пакуль быў у няволі, перад царом, як вуш, выкручваўся, маніў. Але ж, сябры, для вас у нашым шчыльным коле у сэрцы не згарнуў я крылу чысціні. Цяпер лью з келіха свайго на свет атруту. Яна пякельны гнеў і горыч маёй мовы. Яна з крыві бацькоў, са слёзаў іх пакуты. Хай паліць, ды не вас, а вашыя аковы. Хто з вас мне кіне ў твар няспелай крыўды слоўка, то будзе яно мне, як пса, ашчэр і рык, які да прывязі сваёй даўно прывык і хоча рваць руку. Што рве з яго вяроўку. Цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці будзе, штосьці будзе. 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 Цёмна, людзі, глуха, людзі, штосьці.